гатовы з імі размаўляць. Канешне, вельмі хочацца як найхутчэй іх пабачыць. Шаноўнае гаспадарства. Никита, вітаем на волі. Добрый дзень. Прывітанне, вітаем вас на волі. Всем привет. Беларусь. Як дарога, хлопцы? Тяжко. Тяжело. Катя! Катя, Андрей! Катя, привітанне! Привітанне, Катя. Привітанне. Як себе адчуваеш? Усё добра, нармальны стан, вялікі дзякуй. Вельмі добра прайшла дарога. Я хочу выказаць вялікую удзячнасць у першую чаргу прэзідэнту Дональду Трампу, спецпасланніку ЗША ў справах Беларусі, спадару Джону Колу, ягонай камандзе. Таксама вялікі сардэчны дзякуй літоўскаму боку, які прымаў нас, вельмі цёплы прыём. Стрыманая удзячнасць беларускаму боку за тое, што гэта стала магчыма. І я спадзяюся, што працягнецца вызваленне людзей, працягнецца гэты працэс, працягнуцца перамовы, якія дазваляюць людзям выходзіць на волю. На вялікі жаль, мой муж, журналіст Ігор Ільяш, застаецца на сённяшні дзень у калоніі, і гэта вельмі балюча для мяне. Я думаю, што ягонае вызваленне будзе справай майго жыцця ў найбліжэйшы час. Я прыкладу ўсе намаганні, і ўсё, што ад мяне залежыць, я для гэтага зраблю. Ігар павінны быць на волі. Вялікі дзякуй усім, хто меў дачыненне да сённяшняга вызвалення. Я цяжкасцю стрымліваю свае эмоцыі, але вельмі шчаслівая вас бачыць. Дзякуй. Перадаем прывітанне ад усіх Белсата, усіх нашых журналістаў. Прывітайся з імі, з нашымі калегамі і нашымі гледачамі. Вітаю усіх гледачоў Белсату, вітаю таксама ўсіх калегаў журналістаў, якія чакалі нас на волі. Я спадзяюся, што не расчарую, не падвяду вас і не расчарую вас. Катя, тут няма расчаравання, мы вельмі радыя вас усіх бачыць. Гэта вялікая... Я трошки згубіла свае кампетэнцыі, навыкі журналісцкія. Столькі камер, столькі софітаў, мікрафон. Вельмі эмацыйны момант для мяне сёння. Я хочу нагадаць таксама пра тое, што больш за 100 жанчын застаюцца ў калоніі жаночай і ў ізалятарах па ўсёй краіне, таксама некалькі сотняў жанчын. Вельмі цешуся за тых, хто сёння выйшаў на волю, але я думаю, што абсалютна ўсе гэтыя жанчыны мусяць быць вызваленыя. Катя, як ваш дзень прайшоў сёння, калі вас вывезлі з калоніі? Я трошки пазней буду гатовая пра гэта распавесці. Дзень прайшоў нармальна, транспарціроўка прайшла таксама нармальна, усё было дастаткова спакойна. Ну і я чакала проста сустрэчы з вамі ўсімі, цяпер трошки хвалююся. Наступным часам трошки больш разгорнута буду гатовая пра гэта пагаварыць. Пра што найбольш марыш на свабодзе? Пра тое, каб абняць мужа і пабачыць яго на волі. Гэта мэта нумар 1 у маім жыцці сёння. Сколько времени вы... Хотелось бы доведаться больше. Колькі трываў ваш шлях з калоніі, вось менавіта сюды, Катя? Я буду готовая трошки пазней пра гэта распавесці. Цяпер мне трэба трошки часу і просто хочацца абняць калег. Я разумею, што яны працуюць, але зараз я зраблю вось так. Гэта адзін з самых шчаслівых момантаў у нашым жыцці. Катя, мы вельмі радыя цябе бачыць на волі. Передаем вітанне ад твоих близких таксама. И все наши коллеги. Ира Слаўнікава просила тебе обнять. Таксама сегодня была в эфире. Мы все вельмі тебе чакали. И вельмі рады, что ты урэшце з нами. И все наши коллеги, и вся твоя семья. И это невероятно важный день для нас усіх. И мы уже тебя никуда не отпустим. Дзякуй вялікі. Яшчэ раз велізарны дзякуй. Для мяне гэта вельмі важны момант майго жыцця. І я спадзяюся, ведаеце, што вось мы вельмі хутка, ў неўзабаве будзем так стаяць і сустракаць Ігара. Абсалютна, і для гэтага зробім все, што можна. Гэта найлепшы чалавек свайго часу, найлепшы калега, гэта выбітны журналіст беларускі, гэта таленавіты аўтар, гэта проста сумленны, шчыры, крыштальна сумленны чалавек. Для мяне гэта проста ідэал. І, Ігор, ты будзеш вольны, я зраблю для гэтага абсалютна ўсё.
Ігор змагаўся за цябе, калі ты была за кратамі, рабіў усё, што магчыма, і фактычна за гэта яго таксама пакаралі. Я гэта ведаю, менавіта таму я так і сёння і кажу. Я гэту эстафету пераймаю і спадзяюся, што проста не так надоўга, як ён мяне быў вымушаны чакаць, але я буду столькі, колькі патрэбна чакаць, але я буду казаць пра неабходнасць ягонага вызвалення проста штодня. Дзякуй вялікі нашым польскім, літоўскім і амерыканскім партнёрам, якія дамагліся гэтага вызвалення. І мы ведаем, што вызваленне Ігора гэта таксама адзін з прыярытэтаў. Так, гэта прыярытэт. Яшчэ раз вялікі дзякуй за такі цёплы прыём. Мне гэта вельмі кранальна, вельмі цёплы такі момант. І я думаю, што мы пагаворым в найбліжэйшым часе больш падрабязна на гэту тэму. Можаш яшчэ штосьці расказаць, што гатовае зараз? Трошачкі пазней. Дайце мне абняць калег. Так, Конечно, калі ласка. давай. Пад калегамі я маю на ўвазе. Вось, глядзіце, наш аператор. Давай. Зачекайте, патрымаем. Аператору покажем зараз, як абдымаюцца Катя з Алесем. І далейшыя пытанні. От Христи, от Резникова и всех. Девочки, привитание, обнимашки. Так, а куда их это забрали, Катю? Почекайте. Как ваше имя и фамилия? Катерина Андреева. Катерина Андреева. Андреева. Так, почекайте секундочку, даже, дорогие сябры. Мы спробуем пройстися. Да. Вітання, Микита, як здоров'я? Ну что ж, спадарства, пакуль Аліна спрабуе падысці да яшчэ іншых. Хорошая, ну, был в больнице 3 дня назад. Вітаю вас на волі, дороженькі. Скажіть, як вас почування? Ну, по своему заболеванию, что у меня эпилепсия, ну, капельницы ставили, ну, сейчас уже лучше. Ну, надеюсь, восстановлюсь, обследуюсь. Паспорта у вас не дали? Абсолютно, абсолютно. Ні, як виглядають ваші Все документи? допомогут. Шмат зачіпних людей. Папірка? Просто доведка. Доведка. Что І що литовський уряд на гэты конт, ну, пропустили? Нет, все зробили, литовская мытня все добра зробила, вельмі хутка, все там визы поставила, вельмі добра до нас относилася, тому мы удячні. Як до вас ставилися в турмі? Які умови? Ці не катували, ці не били? Ну, всякого было, але гэта потым уже разноем. Ну, шмат кому было горш, тому я не хочу жаліцца на нешта ці там. Які, коли побачиш із сім'єю? Ну, калі з вами разберуся, тады, напэўна, уже і... Я думала, що хочеш з сім'єю побачитися, але ми вдячні, що вийшов до нас. Ну, я разумею, якая колькасць людзей падтрымлівала, не гледзячы на ізаляцыю, таму, ну, гэта, напэўна, там десяткі тысяч чалавек, каму трэба казаць дзякуй за ўсё гэта. Адчував гэтую падтрымку у турме? На пачатку, да, але потым такая ізаляцыя, што я не ведаў некаторых навін па 2-3 гады. Я даведаўся праз 2 гады, што, напрыклад, адбылося штосьці з нескім. Вось і ўсё. Якая навіна найбольш шакавала цябе? У якім годзе? Ну, напэўна, пачатак вайны. Я быў у ШИЗА, выйшаў пачатак вайны ва Ўкраіне, і гэта была, напэўна, адна з самых, ну, калі браць міжнародныя падзеі. Каго найбольш быў рады сустрэць у аўтобусе? Ой, шмат. Мы сустракаліся з людзьмі 5 гадоў, з якімі сядзелі кожнага. Тут няма ніякага падзелу, кожнага мы рады бачыць, і асабліва, калі там вось Марфа, Наста, Лойка, Кацярына, вельмі прыемна. Мы думалі, што, можа, ўсіх жанчын адпусцілі, але, на жаль, магчыма, яшчэ не ўсіх. Што першае зробіш на волі, акрамя таго, як абдымеш сям'ю? Абдыму другі раз. І трэці, і пяты, і дзесяты. Зразумела. Дякую вялікі. Извините, можете представиться? Пальчис Эдуард. Эдуард, а які плани на дальейше обновлення блогу, обновлення діяльності? Тут у вас чаты GPT нейкі іншае, трэба з гэтым разабрацца, што як, чаго. Я адвык ад тэхналогій, таму проста буду адаптавацца, а потым паглядзім. Каму ж і што патрэбна, мы паглядзім. Таму, калі гэта трэба будзе, можа і будзе нешта рабіць. Трэба будзе рабіць. Шмат патрэбаў ёсць. Людзі не спыніліся і змаганне працягваецца. Ну, я гэта рады, бо мы вельмі мала чаго. Мусім прапусціць, прабачце, акуратна, аўтобус, каб людзі могли... О, бачыце? Рады бачити. Потым паразмаўляеш. Бачыце, колькі сяброў тут? Мы нічога гэтага не ведалі. Хто, дзе, як, у якім стане, мы нічога гэта не ведалі до конца. Таму, я думаю, сюрпрызаў яшчэ шмат будзе. Што хочаш сказаць беларусам, якія таксама нас глядзяць зараз? Ну, што сказаць.
Трымайцесь, трымайцесь, таму я не думаю, што камусьці там вельмі лёгка, таму трымайцесь. А у тебя был выбор съехать альбо застаться? Ніхто ніякіх выбараў не рабіў, там просто прывезлі і ўсё. То бок нікога з вас не пыталі, ці хочаце застацца? Не, быў у другім фармаце, што калі вас адпусцяць, ці супраць вы вось такім, а наконт заставацца не было. Типа меловку тебя примушали писать? Не. Ты не писал? Не. Нават не прымушалі. Нават не примушали. А пропагандисты приходили? Ну толькі на суд, а так не. Напэўна, я ім не падабаюся, таму і не прыходзілі. Ты подобаешься іншим людям. Ну, дзякую. Так, дарагія сябры, мы арыентуемся і глядзім, што тут яшчэ адбываецца. Прыязджае яшчэ адзін. Ох, Валентин Стефанович. Валентин, привітання, Валентин. Вітаємо на волі і передаємо привітання від жоночки. Дякую, тільки що по телефоні Тільки що по телефоні говорили, всі вельми раді бачити. Як здоров'я, як своє відчування сьогодні? Ну, здоров'я більш-менш нормально, здається. Відчування, ну, трохи, звісно, у прострації, бо я тільки що з раніці ще в СІЗА був. Там, якби, дорога, ну, у нас Колонії? десь у годину 3, може, хіба, 2. Ну, годинника немає, тому тяжко сказати. Ну, ось. Ну, їхали довго, трохи так і притомився. А так, в принципі, нормально все. Што вам казалі пра тое, калі вас вывозілі, і была нейкая інфармацыя ці не? Не, нічого не казали. Вчора з раніці о 10 годині в нашу камеру зайшли два маповці, сказали, що назвали прозвище, сказали, що 3 хвилини на збори. Я поспів зібрати деякі речі там, і потім догляд провели, трохи почекав, потім, коли я вийшов, там вже були люди в цивільному, нам наділи на голову шапки, щоб ми нічого не бачили, кайданки. В таким вигляді ми їхали з Могилєва в Мінськ, і приїхали в СІЗА на новий СІЗА. Ну, я навіть не ведав, куди я приїхав. Я потім зрозумів, що це в СІЗА. Ну і там, ну, вже по їх деньгах я зрозумів, що, видать, будуть вивозити, тому що нас позабирали тюремні речі. Боти мої забрали, мені кросовки нові видали, бачите, які пригожі. То вам дали Так, вам мені дали нові кросовки. Це, звісно, нове. Так. Ось. Ну, сказали, щоб я погалився, щоб такий пристойний вигляд мав. Было так, что лепей кормили перед вызволеннем? Неяк там до вас доводили до лепшого стану? Ні. Ну, все звичайний раціон. Ну, але новий СІЗА такий пригожий там побудований. Екскурсія була, Але да? Володарка лепша, звісно. Любим раді. Які плани зараз на будучині вже є? Ну, планів поки у мене особливо немає. Я думаю, що буду притягувати займатися правоохоронною діяльністю, тому що ну, я вважаю, що це потрібно зараз. Потрібно, як ніколи, я б сказав, в нашій країні. Ну і, звісно, треба домагатися визволення всіх, хто зараз знаходиться в турмах. Вельми шмат людей там засталося, і тих, кого я ведаю, і кого я не ведаю. Це просто як ніколи шмат. Всі беларуси вас вельмі чекаюць на волі. І што вы можете сказаць тым людзям, якія нас зараз глядзяць і слухаюць? Я хотів би подякувати всіх, по-перше, за їх підтримку. Я її відчував. Я отримував вельми шмат листов, коли вони ще могли доходити в 21-му році, в 22-му, на жаль, вже цього не було. Але я ведаю, що шмат хто мене підтримував, і знайомих, і незнайомих, і я хотів би всіх подякувати. Подякувати сподаренню Воробей, яка, на жаль, села в турму за те, що 20 рублів не перелічила у СІЗА. Я ведаю цей випадок. І, ну, тримайтеся, брати, тримайтеся, сестри. Дякую вялікі, яшчэ раз. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь!